Схваляванага сэрца кавалак ён возьме ў далоні свае на вайне і можа ўбачыць на міг праз мяцелі мясціны, дзе мы сустракаліся з ім. Згадае, як мірна таполі шумелі, і ў бойку памчыць на кані вараным. А я пачакаю. Парой лістаносец падыдзе, прамовіць: «Ну, сёння скачы!» Махоркі сабе ў падарунак папросіць. І ліст перачытваць я стану ўначы. Ён прыйдзе, а покуль на долы, на ўзгоркі пасеяла зерне сівое зіма. Гляджу я на ціхія, чыстыя зоркі і вестак чакаю. А вестак няма. Мінае паволі за месяцам месяц, і зерне сівое ўсходзіць травой. І зноў малады па-вясноваму месяц маўкліва плыве над маёй галавой. І зноў расцвітаюць чароўныя ружы. Іду я на ганак. Мо здрадзіў мне зрок? Бяжыць лістаносец, душэўны мой дружа, і маша лістом мне здалёк. А ты сумавала? Чытай, залатая. Чытаю, чытаю. Туман навакол. Стаіць лістаносец і больш не пытае. Махоркі не просіць, глядзіць ён на дом. Мне піша каханы рукой незнаёмай: «Твае рукавіцы я сябру аддаў, а мне не насіць іх. Забудзем, што дома цябе я нявестай сваёй называў». Чытаю, чытаю і плачу душою. Няўжо ты падумаў, мой родны, мой друг, што я адвярнуся і стану чужою? Калі на спатканне ты прыйдзеш без рук, па кроплі ты кроў аддаваў за краіну, за шчасце маё, за святую зямлю. Цябе я ніколі у жыцці не пакіну. Прыходзь, мой жаданы, цябе я люблю.